Вітаю вас у ефірі «Рація». На сувязі з нами аналітик Ігор Тишкевич, Український інститут будучыні. Добрый день. День добрый. Рация. Спадар Ігор, беларусы хвалююцца. Вось падскурна адчуваюць магчымую небяспеку. Мы тут недавно абмяркоўвалі і з Валером Сахашчыкам, і з Павлом Латушкам. Ну, што ёсць імавернасць, што можа ўспыхнуць вайна ў Беларусі. По таким відавочным сцэнары расійскія войскі зноўку паўторна заходзяць на тэрыторыю Беларусі ў вялікай колькасці і адбываецца напад. Ці то на Балтыю, як лічаць Латушка і Сахашчык, што гэта магчыма. Мне здаецца, што можа быць паўторная спроба паходу на Украіну, ну там вот у межах этой кампаніі расійскага наступу, ну там ці каб напружваць на украінскіх межах украінцаў. Што вы пра гэта думаеце? Ну, тэарэтычна такія магчымасці ёсць, але практычна пакуль што я не бачу перадумоваў, каб такое адбылося на працягу, допустим, бліжэйшых 6-7 месяцаў. Аж так? Па-першае, сіламі беларускіх узброеных сілаў гэта малаверагодна. Конечно, это няма нават пытанняў. Плюс да таго ёсць такая рэч, як настрой насельніцтва. Улічваючы людскі рэсурс, людскі патэнцыял тэхнікі, для Расійскай Федэрацыі ўзнікае пытанне, а ці трэба сёння маштабаваць канфлікт сваімі сіламі? Таму што, ну, давайте улічым, што калі маштабаванне канфлікту, я маю на ўвазе вайны не толькі украінскай, а на большае поле, то ў такім выпадку атрымліваецца, што цябе большая лінія фронту, табе патрэбна больш сілу і сродкаў, і табе супрацьстаіць не толькі украінская армія, а ну яшчэ некалькі армій краінаў Еўропы. Таму з гэтага пункту гледжання сцэнар верагодны, але патрэбна падрыхтоўка. Ну, першае, мабілізацыйны, скажем так, працэс у Расійскай Федэрацыі. Гэта не так хутка. Гэта азначае, што зараз яны набіраюць, ёсць магчымасці кампенсацыі стратаў на фронце і ёсць магчымасці паступова назапашання асабовага складу, гэта за кошт так званай прыхаванай мабілізацыі. Гэта мігранты, гэта мабілізацыя акупаваных тэрыторый, гэта прызыў, гэта прыватныя вайсковыя кампаніі і так далей. Все гэта ёсць, все гэта можна, але гэта працэс, які ідзе досыць павольна, і ты нарощваеш сілы да максімум прыблізна да ліпеня месяца. Я маю на ўвазе з разлікаў якраз такі цяперашняй лініі фронту. Дадаткова, калі ты праводзіш мабілізацыю менавіта грамадзянаў Расійскай Федэрацыі, то месяц-два гэта якраз такі мабілізацыйныя самі мерапрыемствы, гэта людзей трэба адлавіць, прывесці ў войска. Наступнае гэта іх нечым падвучыць. У любым выпадку 1 квартал у нас ужо сыходзіць. Так? Наступны этап гэта назапашванне, скажем так, тэхнічных сродкаў. Гэта боепрыпасы, гэта паліўныя матэрыялы і так далей. Перад прыкіданнем войскаў. Гэта можа ісці паралельна, але гэта звычайна яшчэ крышачку болец, таксама яшчэ месяц. Перакіданне саміх войскаў. Нават вучэнні так званыя захады нам паказалі, што як бы Беларусь і Расія не трэніраваліся, але нават групоўка 20-30 тысяч чалавек, яна перакідаецца на працягу, прынамсі 3-4 тыдняў. Далей падрыхтоўка на месцы, менавіта на тэрыторыі Беларусі. Гэта яшчэ мінімум 2 тыдні. Вот мы выходзім на тэрмін мінімум 4 месяцы, гэта калі загад аддадзены сёння, што сёння мы пачынаем. Таму на працягу бліжэйшых 6 месяцаў тут хутчэй спроба гуляць у інфармацыйнай аперацыі, чым рэальная такая падрыхтоўка. Людзі ў каментарах пытаюцца: падкажыце нам, калі ласка, што нам рабіць на розныя там выпадкі жыцця. Дайце нам helpful content. Ну і пачынаюцца гутаркі, там значыцца грэчка, каб была ў запасе, там нейкія кансервы, газавыя вот гэтыя паходныя пліты з такімі балончыкамі і так далей. Ну, слухайце, калі рэалістычна глядзець на справу і не напускаць дыму, все нормально, ў прынцыпе, у беларусаў. Там не будзе ніякіх такіх цяжкіх наступстваў, там ядзерных грыбоў, увогуле нейкіх там абстрэлаў, баявых дзеянняў. Могуць людзі спакойнымі быць? Давайте так, спакойным ты быць не можаш. Допустим, у Гомельской области пачынае канцэнтравацца ударная групоўка расійскіх войскаў. И ставим на место Зеленского, умовно кажучи, Лукашенко. А я вам сейчас покажу, откуда готовилось нападение. Логичный крок які? Раздолбать эту группу пыл. Тем более, что сродки
скажем так, паражэнне у адрозненне ад 22 года, калі можна было смяяцца, скажем так, з патэнцыйных ракетных удараў з тэрыторыі Украіны, яны зараз ёсць. Таму з гэтага пункту гледжання казаць, што вот все цудоўна, там вайны ніколі не будзе і так далей, я б не стаў. З пункту гледжання з таго, што людзі пытаюцца, ну першае, што я б параіў, ну хаця б пачытаць, што такое тактычная медыцына. І падумаць пра аптэчкі дома. Прычым не тое, што ну, можна нават тое, што па беларускім тэлебачанню паказваюць як новую аптэчку, чаго няма ў войсках. І ты ж самы турнікеты, і кроваспынныя сродкі і гэтак далей. Гэта рэчы, якія выкарыстоўваюцца лёгка, але якія могуць прыдацца не толькі ў часе вайны. Я б настойліва рэкамендаваў нават звычайную аўтамабільную аптэчку, ну, крышку пераглядзець. Гэта карысна. Ось, з пункту гледжання в хаце, ну так, пэўны запас нейкіх рэчаў, але тут ключевое гэта запас вады. Некія рэчы для ежы, там, і так далей, гэта так, гэта, в прынцыпе, можа быць прыдацца ў нагодзе. Таму што можна гатаваць там на вогнішчы, але калі у цябе няма вады, то пытанне, што ты будзеш гатаваць? Таму што у вялікіх гарадах ёсць такая рэч, што першая знікае электрыка, там, дзе знікае электрыка, знікае водазабеспячэнне гаспадарства. Таму што вада, ну, в прынцыпе, пампуецца нечым. Пасля знікае газ. І вот сыходзячы з гэтай логікі, ну проста думаць, што мае быць дома. Калі Пуцін прыняў ужо нейкія рашэнні, самае радыкальнае, нелагічнае, і все-таки будзе такая эскалацыя, будзе кантынгент у Беларусі з'яўляцца. Ну, вы ўжо намекнули на тое, што могуць быць па Беларусі удары, так, з тэрыторыі Украіны. Як вы думаеце, ці могуць ракеты залятаць у жылыя масівы, дзе звычайныя людзі жывуць, і ці могуць расейцы тут арганізаваць у Беларусі масавую мабілізацыю беларусаў? Лукашенко разумее, што мабілізацыя, якая праводзіцца Расіяй, альбо там вялікі расійскі кантынгент, гэта удар па ягонай уладзе. Александр Григорьевич вельмі любіць уладу сваю, сам. Не уладу Пуціна, уладу сваю. Ось, таму будзе намагацца петляць да астатніх. Ось. Калі мы гаворым пра вербоўку, не мабілізацыю, а вербоўку беларусаў, таму што ёсць такі механізм, гэта і прыватныя вайсковыя кампаніі, зараз проста ўзброеныя сілы Расійскай Федэрацыі, да, вербоўка будзе працягвацца. Іншая справа, што нават у самых такіх, я прашу прабачэння за грубасць, упоратых прарасійскі настроеных беларусаў все ж таки працуе нейкі засцерагальнік, таму што па тых дадзеных, якія да мяне даходзяць, ну, паколькі зноў-такі займаюся Расіяй, паспяховасць вербовачных мерапрыемстваў на тэрыторыі Беларусі, ну, мякка кажучы, сумнеўная для Расійскай Федэрацыі з пункту гледжання колькасці. Ну, гэта проста інстынкт самазберажэння, ну, саміх беларусаў. Людзі ж задаюць такія канкрэтныя пытанні, так? Ты скажы нам канкрэтна, все-таки імавернасць этой вайны будзе ці не будзе, і скажы ў адсотках, якая імавернасць. Варта нам хвалявацца ці не, узважваць гэта все. Што вы можаце на гэта сказаць? Яшчэ раз, верагоднасць, паўтару тое, што пачынаў, менавіта з тэрыторыі Беларусі, на тэрыторыі Беларусі вайсковых дзеянняў бліжэйшыя паўгады не такая вялікая. Верагоднасць альбо перадумовы таго, што Беларусь можа быць уцягнутая, ёсць. Хаця б з той простай прычыны, што ўцягнуліся ў 22 годзе. Верагоднасць узрастання ўзроўня небяспекі з павелічэннем колькасці расійскіх войскаў на тэрыторыі Беларусі ёсць. З пункту гледжання прылёта у жытлавыя кварталы і гэтак далей. Ну, давайте паглядзім атакі украінскіх беспілотнікаў па Крыму, ну і ракет па Крыму, па расійскіх НПЗ і гэтак далей. Ну, па расійскіх НПЗ яны просто, ну, прилетаюць канкрэтна ў рэктыфікацыйнай калоны. Да, гэта вялікая такадура, вялікі самагонны апарат, але як бы там не было, не на тэрыторыі, вот, умоўны кажа, квадрат там 10 на 10. Ракета прыкладна тое самае. Авіацыйныя бомбы, як выкарыстоўвае Расійская Федэрацыя па дамах, ну, в прынцыпе, Украіна быццам бы не выкарыстоўвае. Вялікія ракеты, скажем так, пераробленыя з ракет
морских, где радус отхиления там 500 метров лично нормальный, та же самая Х-22. И гэта дура, якая куды прилетит, туды прилетит. Ну, в Украине их таксама няма. Вот, таму з гэтага пункту гледжання, ну, калі не будзе, умоўна кажучы, аперацыя Рязанскі Сахарок, давайте узгадаем 20 год і другую чеченскую войну, то, в прынцыпе, нічога такога, калі просто удар, я б сказаў, што гэта хутчэй такое псіхалагічная небяспека, чым рэальна. З пункту гледжання, ну, альбо калі будуць працаваць сродкі супрацьпавітрянай абароны і РЭП, тады да, тады уламкі могуць, абломкі могуць паляцець куды заўгодна. Але зноў-такі верагоднасць такога на тэрыторыі Беларусі станам на сёння украй малая, таму што Украіна не зацікаўлена ў маштабаванні канфлікта на беларускай тэрыторыі. Рацыя. Шановная публіка, заклікаю вас, калі ласка, дапамажыце нам, каб шырыўся беларусацэнтрычны контент. Для гэтага вы можете ставіць лайк, каментаваць гэтае відэа, а таксама даглядаць відэа до конца. Калі у вас у жыцці здарыўся форс-мажор і ёсць нешта больш важнае, чым слухаць гутарку са спадаром Ігорам Тышкевічам, ну паставце тады гэтае відэа на фон з гукам, хай яно прайграецца до конца. Подписывайтеся на канал Рацыі, на канал Ігора Тышкевіча ў YouTube, дарэчы, вельмі цікавы канал. Спадар Ігор, тым часам Путін, такая вот эта ваяўнічая рыторыка, значыцца, все працягваецца па розных накірунках, то, значыцца, нейкія целарухі ў бок Малдовы з Прыднестроўем, то расійская прапаганда ўжо здымае фільмы, значыцца, кампраметуючыя, так бы мовіць, пра Казахстан. У Казахстане баяцца, Расія можа напасці, Кітай не дапаможа. То рукамі Лукашэнкі і вуснамі нешта там у бок Балтыі, нейкая эскалацыя. Ну, такое ўражанне, што зблытваюць карты, все-таки да чагосьці рыхтуюцца. Ёсць яшчэ старая савецкая дыпламатычная традыцыя. Я вельмі любіў таварыш Грамыка, якая расійская мова называется деэскалацыя через эскалацыю. Гэта азначае, што ты падымаеш стаўкі ў дыялозе з сваімі партнерамі максімальна, вступаеш в дыялог, і тады ты, атрымліваецца, ты адыходзіш на першапачатковай сваёй пазіцыі, дэманструючы гэта як саступкі свайму партнеру. Партнер, які не падымаў стаўкі, вымушаны будзе рабіць саступкі якраз-такі па сваіх ключавых інтарэсах. І калі паглядзець любыя паводзіны Расійскай Федэрацыі на перамовах, што з саюзнікамі, што з апанентамі, асабліва апошні 15 год, гэтая тактыка заўсёды працавала. Нават давайте узгадаем Рэспубліку Беларусь. Газавыя, нафтавыя войны. Эскалацыя, пагроза далейшего закрыцця, Лукашенко едзе, ідзе на паступкі, Расія вяртаецца да нормальных механізмаў супрацы да раней. 10-й год, наклоне 11 пасля выбараў. Я хочу нагадаць, што ў 10-м годзе Беларусь не хацела уступаць в мытны саюз. І Путін, будучы прэм'ерам, гаварыў, што мытны саюз запрацуе без Беларусі. Санкцыі, Беларусь штурхаецца ў бок Расійскай Федэрацыі. Паралельна давайте узгадаем фільмы, скажем так, «Крёстны бацька», расхітка, у тым ліку медыйная, націкі, што ну, а мы можам пагуляцца далей. Беларусі ў мытным саюзе, в ЕС, і гэта, калі ласка. 19-20 год. Ну, прошу прабачэння, але расійскія СМІ роўна до 19 жніўня, не 9, 19 жніўня 20 года, я б сказаў, што працавалі хутчэй на баку пазіцыі. Ну, там, але чым гэта скончылася? Ну, патрэбна дапамога Расіі. Расія, скажем так, вяртаецца да стану не таго, хто дапамагае, але хаця б проста адэкватнага суседа, але зато падпісваюцца все гэта дарожныя карты па інтэграцыі. Ну, вось вам просто як гэта працуе. Станам на сёння мы маем сітуацыю, што паколькі Расія завязла ў Украіне, то, ну, допустим, Цэнтральную Азію паступова у сферу свайго ўплыву забірае Кітай. Краіны Балты, натуральна, бачаць небяспеку. Путін гаварыў пра непашырэнне НАТО, ну, Фінляндыя, гэта, ну, мякка кажучы, недалёка Санкт-Петербурга. Ось, таму гэта все не у параўнанні з першапачатковым заяўленымі мэтамі атрымліваецца не так, як планавалася, але нешта рабіць трэба. І тут і фільмы, і агрэсіўная рыторыка, она мае
две групы спажыўцоў. Першая група спажыўцоў гэта насельніцтва Расійскай Федэрацыі, якое трэба пераканаць, што нягледзячы ні на што, вот Казахстану ніхто не паможа, будет вайна з Прыбалтыкай, ну і так далей. Ты пакажаш быццам бы сваю веліч. А другое гэта, ну, пэўна, такі дробненькі шантаж тых, хто мае ўваходзіць у перамовы, яшчэ раз, не толькі па Ўкраіне, больш глобальныя, які б зафіксавалі за Расіяй геапалітычны статус. І тут атрымальнікам інфармацыі ёсць не толькі Злучаныя Штаты Амерыкі, не толькі краіны Еўрапейскага Саюза, а той же самы Кітай, навошта узгаданы Казахстан. Вось таму так это, ну, паводзіны, калі так параўнаць канец 80-х, такого дробного гопніка в подворотні. Рацыя. Ну і перад тым, як пачнецца гэты перамоўны працэс па поўнай праграме, вось паспрабаваць атакаваць Балтыю, значыцца, там, ці дэстабілізаваць Балтыю вельмі сур'ёзна вайсковымі правакацыямі. Пакуль НАТО не гатовая, не падрыхтаваная належным чынам, што падчас вайны ва Ўкраіне яны прадэманстравалі. І вось праводзіць гэтыя вайсковыя аперацыі з беларускай тэрыторыі. Лагічна? Каб яшчэ стаўкі ўзвінціць. Ну, Потым магчымасцяў не будзе разумееце, такіх. пытанне, што гэта, ну, як бы сказаць, стаўка апошняга шанса, калі браць расійскую. І гэта вельмі рызыкоўная стаўка, таму што нават абмежаваная колькасць заходняй тэхналагічнай зброі в Украіне, она фактычна у нечым змяняе правіла вядзення вайны. Плюс зараз тая ж сама Украіна нашмат у чым абмежаваная прывязкай дапамогі боепрыпасамі або там сучаснымі узорамі ўзбраення да пэўнай гаранты не атакі, то бишь адсутнасці атак на пэўную частку расійскай інфраструктуры на расійскай тэрыторыі. Теперь давайте уявім, што Расія спрабуе, ну, пайсці ў Балтыю. Нават калі краіны НАТО не гатовыя вот стрымаць расійскі наступ, зважаючы на тэрытарыяльную на спецыфіку гэтай тэрыторыі. Окей. А чаму у такім выпадку ёсць упэўненасць, што заходнія партнеры Украіны не скажуць, што, ну, ребята, окей, все абмежаванні здымаюцца. Б'ём туды, куды вы хочаце. І прывозім усё, што трэба. Да. Атакамсы, самалёты, все. Да. І тады пачынаецца рэальна вясёлая сітуацыя. Таму што зараз Украіна атакуе тэрыторыю Расіі з большага уласнай зброі. Так, вельмі моцна стартнула вырабніцтва беспілотных летальных апаратаў, там ракетная праграма. Значнай мерай гэта уласная зброя. А теперь давайте дададзім сюды, ну, допустим, далекабойныя ракеты амерыканскія, нямецкія. Чу. Ну, тады будзе весела, скажем так, в Подмосковье, весела в Питере. Яшчэ раз нагадаю, што калі вайна супраць НАТО, у 22-м годзе ад краіны НАТО до Санкт-Петербурга было некалькі сотень кіламетраў. А зараз, калі не памыляюсь, 60. А там, дзе пад Санкт-Петербургам і Усть-Луга, і все гэта парты ключавыя. Ну, окей. Гэта ж таксама можа спрацаваць. Таму тут хутчэй, яшчэ раз, тут хутчэй вот такі вот шантаж, чым рэальнасць. Калі казаць пра магчымасць, вот, калі мы гаворым пра мадальнасць выхаду з вайны, то залежыць ад таго, на якіх умовах. З пункту гледжання, у тым ліку, і беларускіх улад. Таму што для Лукашэнкі выгадней за ўсё гэта Замарска. Таму што в такім выпадку няма пераможцаў, няма пераможаных, фіксуецца статус-кво, і для яго гэта ідэальны варыянт. Таму што варыянт правалу Украіны, вот такого вот моцна, няхай он зараз малаверагодны, для якога ён небяспечны, таму што, окей, разабравшись з Украінай, куды Путін будзе глядзець наступным. Вот, ну што, тады можна паставіць больш кіраванага, больш адэкватнага кіраўніка ў Беларусі, калі ты разабрацца з ключавым апанентам. Варыянт, калі ў Расіі ўсё кепска, ну, тут можа быць і ў Беларусі, але ёсць верагоднасць, скажем так, у тым ліку, улічваючы спецыфіку Александра Лукашэнкі, хоць і рызыкоўна, але ёсць верагоднасць, што можа петляць. Таксама, як не парадаксальна. Давайте узгадаем 44-й год, так званы манёвр Маннергейма. Калі
та ж сама уже згаданая Фінляндія за 3 гадзіны змяніла бок, на якім яна ваюе. І дзеля захавання ўласнай улады, ну што, упершыню Лукашенку, скажем так, рабіць фігурны разворот у паветры? Не упершыню. Ну так, цю. Так это рызыкована. І так это, ён гэта будзе рабіць толькі тады, калі будзе бачыць, што Расія хутка не зможа прыняць нейкіх контрмер. Але гэта таксама магчыма для захавання ўласнай улады. Спадар Ігар, а сённяшнія працэсы грамадска-палітычныя ў Беларусі, все гэта ўсебеларускі народны сход, значыцца, такія раннія заявы на выбары іду. Што азначаюць усе гэтыя працэсы? Это просто замешваецца цеста для такой вось стагнацыі? Ці мы нешта іншае павінныя пра гэта разумець? Пытанне, што Лукашенко не адчувае, што карыстаецца падтрымкай большасці насельніцтва. І з аднаго боку зараз ідзе трансфармацыя палітычнай сістэмы ў Беларусі. Рэальна трансфармацыя. Гэта не абавязкова дэмакратыя. Не стамляюсь паўтараць тое, што казаў і ў 20-м годзе, у 21-м пра падрыхтоўку. Калі вы хочаце зразумець логіку, глядзіце на палітычную сістэму Ірана. Вот Беларускі народны сход, дакладней яго прэзідыум, гэта іранскі савет старэйшы. Лукашенко хоча стаць умоўным аяталой, дзе на нізавым узроўні можа быць што заўгодна, але ёсць улада аяталы. Вот гэта найбольш блізкія паралелі. Яшчэ раз глядзім сістэму улады Ірана. І адпаведна так пад гэтую сістэму зараз трансфармуецца сістэма улады ў Беларусі. Гэта вельмі небяспечны момант. Гэта момант, калі асабіста Лукашенко, не кажа, што яго атачэнне, яны адчуваюць пэўную непэўнасць, неўпэўнасць сваіх сілах. Таму што, напрыклад, для іранскай мадэлі, для стабілізацыі сітуацыі ў Беларусі, нават калі мы гаворым партыйнае будаўніцтва, пра якое казаў той ж самы Лукашенко, вось, то нават у Расіі ёсць некалькі партый, дзе гэта сістэма выпуска пара для розных сацыяльных груп. У нас, апроч такого гібрыда вужакі і вожыка, у выглядзе Беларусі, нічога сёння зрабіць пабаяліся. Таму нават з гэтага пункту гледжання не хочацца і колецца. Таму і страшна, і адпаведна все гэта заявы, што мы прадэманстрыруем, што мы вместе с президентом, повесим его флажок, будем 5 раз в день делать намаз на портрет Александра Григорьевича. Гэта ўсё спроба ягонага атачэння нейкім чынам заспакоіць шэфа, што вот ёсць народная падтрымка. Але пры гэтым таго ж самого шэфа рэгулярна трыгерыць нават актыўнасць адносна невялікіх па памеру і па сённяшнім рэальным уплыве апазіцыйных груп. Калі б ён адчуваў рэальна, што падтрымка ёсць там хаця б 50+1, ну, в прынцыпе, актыўнасць такіх групаў, яму было б абсалютна фіолетава. А так атрымліваецца, што з пункту гледжання парадокс таксама беларускай прапаганды, што в умовах, калі апаненты цяперашняй сістэмы, цяперашняй, скажем так, групы пры ўладзе маюць абмежаны доступ да грамадзянаў унутры краіны інфармацыйнай, роль дадатковае інфармавання пра то, што апазіцыя ёсць, выконвае беларуская прапаганда. Таму што беларусы цудоўна навучылись чытаць між радкоў. І калі беларуская прапаганда постоянно кажа, што вот есть какие-то беглые, которые что-то там готовят, то нормальный человек, який не робіць того самого намаза на Лукашенко 5 разоў на дзень, ён разумее, ага, у мяне інфармацыі няма, але там штосьці ёсць, значыць, нейкі шанс ёсць. Калі беларуская прапаганда кажа, што вот ёсць баевікі в Украіне, так далей, нормальны чалавек в Беларусі. О, а ёсць ребята са зброяй. Гэта ўжо цікава. Таму, по вялікім рахунку, станам на сёння, вот в умовах цяперашняга заціскання гаек і так далей, праца беларускай прапаганды, ну, я не ведаю, у беларускай незалежнай журналісту ёсць нейкія прэміі. Вольнае слово. Ну, я б дав лукашенківським пропагандистам, ну, хай не порадуються. Ну, треба ж, скажімо так, неким чином аддячити то, як вони роблять метанакіровано, послідовно, апошні 1,5 роки рекламу по білоруських демократичних силах.
Я бы таксама на месцы Лукашэнкі ўсяго рэжыму адчуваў бы сябе нестабільна, таму што захад пабачыў нарэшце ў варшавіткі, што ну важнае є стратэгічнае месца ў Беларусі. Хочаш на Балтыю нападай з гэтай тэрыторыі, хочаш на Польшу, хочаш на Украіну. Ну і таксама украінцы ж таксама яны павінны маюць пэўныя прэтэнзіі. Я бы гэту тэзу не ўспрымаў якасці ключавой. Потому что, глядите, да, побачили значение самой Беларуси. Але пытанне такое, что, окей, есть некалькі алгарытмаў працы з Беларусью, якія не спрацавалі. У такім выпадку, на жаль, вось гэта бачанне значнасці Беларусі, на фоне, у тым ліку і працэсу, які ідуць Китая, но можа прывесці да таго, што будуць набіраць абароты галасы, а давайте говорить з тым, хто ёсць. Так ужо і ёсць. Пра гэта сказаў Павел Латушка ў нядаўнім інтэрв'ю. Да, таму вот, скажем так, гэта то, што называецца рэальпалітык. Просто пытанне, на жаль, і гэта хвароба нашых дэмакратычных сілаў, значнай часткі, кажу, не ўсіх, но але значнай часткі групаў, гэта спадзевы на тое, што прыйдзе нейкі добры чараўнік, які вырашыць за нашы праблемы. Адны спадзяваліся, што Расія вырашыць, другія, што там добры захад і так далей. Не прыйдзе. Дапокуль ты сам не прадэманструеш пэўную суб'ектнасць і здольнасць перахапіць, кантраляваць уладу, не прыйдзе. Тым болей, што Еўрапейскі Саюз, Злучаныя Штаты Амерыкі, яны вельмі моцна палілі з Венесуэлы. На мяне ў свой час у офісе Светланы Ціхановскай вельмі моцна крыўдавалі, калі я з канца 20-го пачаў параўноўваць логіку развіцця палітыкі ў офісе з логікай развіцця офіса Хуана Гуайдо. Але прашу прабачэння, паралелі яны нікуды не знікаюць. Толькі ў Гуайдо была значна больш моцная пазіцыя. А зараз у ніхто. І зараз дамаўляецца з Мадурам. Таму гэта не азначае, скажем так, вырак, прыгавор. Гэта азначае тое, што альбо ты займаешься, скажем так, некай канкрэтыкай і прапануеш у тым ліку альтэрнатыўнае бачанне, што ты будзеш рабіць са сваёй краінай. І дэманструеш, што ты некім чынам абрастаеш людскім патэнцыялам. Ну, альбо следам за Хуанам Гуайдо. Рацыя. Спадарыга, раз ужо мы загаварылі пра эканоміку. Я-то в эканоміцы разбіраюся слаба, хоць жыццё вымушае разбірацца. Но ёсць такі стэрэатып, так, ці аб'ектыўнае меркаванне, што ў Расіі такі сур'ёзны запас трываласці эканамічны, што яны ваяваць вось так могуць 5+ гадоў і далей. Ну і значыцца, і ў Беларусі все будзе нармальна, Расія будзе датаваць. І ведаеце, і ввогуле я вот так сашу за аналітыкай ад пэўных незалежных беларускіх эканамістаў, у тым ліку тых, якія казалі ў 2020 годзе, все зараз будуць санкцыі, эканоміка рэжыма разваліцца, а гэта ножка крэсла, за ёй рэжым паваліцца. А сёння некаторыя з гэтых людзей кажуць, што не, ў Беларусі все-таки сітуацыя стабільная, людзі нават пабагацелі ў параўнанні з 2020 годам. І тут нагода задумацца, а можа быць усё не так добра? Як вы лічыце, беларусам варта хвалявацца, што можа нейкі здарыцца эканамічны абвал? С пункту гледжання эканомікі, я б сказаў, што катастрофы у кароткатэрміновай перспектыве не будзе, але зноў-такі тут трэба адрозніваць тактычныя задачы і стратэгічны мэт. З пункту гледжання тактыкі, так, за кошт абмежавання імпарту з іншых дзяржаваў попыт на беларускую прадукцыю Расіі ён расце. Гэта азначае то, што называюць рынкам збыта. Ура, атрымалася. Але нават 40% залежнасці ад рынка суседняй дзяржавы гэта ўжо небяспечна, таму што калі там, умоўна кажучы, паспрабуюць чихнуць, ты звалішся з ліхаманкай. У нашым выпадку залежнасць зараз пад 60. Гэта азначае, што нават не ў доўгатэрміновай, сярэднетэрміновай перспектыве твой партнер у любы момант можа спыніць твой экспорт. Умоўна сказаў, што на аварыя начнецца. І некалькі месяцаў ты маеш 0 па экспартных паказніках, апроч паказчыкаў Расіі. Другое. Грошы на вайну ў Расіі яны ёсць.
Але расійскі канцэпт вядзення вайны гэта мы можам жыць горш, затое пасля нас все будуць баяцца. Для расійскага насельніцтва ключовае нас все будуць баяцца, а вот для беларусаў я б у якасці ключового паказаў бы, што мы можам жыць горш. Таму што у выпадку, калі трэба будзе ашчаджаць дзеля того, каб захаваць грошы на вайну, ашчаджаць будуць на цывільным складніку. І гэта азначае, што якраз такі беларускі экспарт значнай часткай гэта цывільны складнік. Калі ты ашчаджаешся дома, ты менш купляеш. Okay? А цяпер доўгатэрміновая перспектыва. Вайна сканчваецца. Ты завязаны на расійскі рынок, на расійскую лагістыку, і ты маеш канфлікты з усіма суседзямі. Як і якім коштам ты будзеш вылазіць з гэтай сітуацыі? Гэта дорага і небяспечна. Тым болей, што на гэтым фоне Расія будзе яўна не ў захапленні, нават не маючы абмежаную колькасць рэсурсаў, нават абмяжоўваючы імпарт з Беларусі, яна будзе не ў захапленні, калі лішнюю прадукцыю беларусы будуць прапаноўваць кудысьці яшчэ. І будзе гуляць сваім рынкам. Давайте узгадаем нафтавыя, газавыя войны. Давайте узгадаем то, што забылось вот апошні час, гэта Роспотребнадзор. Все гэта можа вярнуцца. Спадар Ігор, маем сёння такую сітуацыю, вы сёння яе трапна апісалі, што нават калі рэжым там у тактычным сэнсе спрабуе атрымаць нейкі профіт, стратэгічна мы і ў эканамічным плане робімся залежнымі, і ў палітычным плане, значыцца, убывае суверэнітэт. Стратэгічна, калі можа быць такое істотнае пагаршэнне, вот давайте просто нашим гледачам патлумачым, стратэгічна это праз колькі год можа пачацца? Берем, напрыклад, гарызонт 4-5 год. Допустим, за гэты прамежак часу вайна сканчваецца на расійскіх умовах. Да? Часткова санкцыйны рэжым захоўваецца, але часткова пачынае аслабляцца. Адпаведна, задачы России, першых, это аднавіць боездатнасць войска, другое укладацца тым ліку ў сваю эканоміку, шукаючы партнераў, якія сталі даступныя. Гэта азначае, што Беларусь перастае быць ключавым партнерам. Мы ўжо атрымліваем падзенне. Плюс, калі на расійскіх умовах, то наступнае пытанне, што давайте дапазногся прыціснем і аднаго асобна ўзятага ўсатага беларуса. Мы да ўсяго атрымліваем гандлёвыя войны. Пагаршэнне. Цяпер уявім сітуацыю, калі Расія церпіць хаця б тактычнае паражэнне. Разваліцца Расіі не дадуць. Так будзе, скажем так, адкрывацца паступла мяжа і так далее. Але калі тактычнае паражэнне, Расія ўваходзіць в крызіс. Калі ты выходишь в кризис купляешь меней. Без гандлёвых войнаў мы маем рост таваразвароту ці падзенне. Калі паралельна з гэтым пачынаюць ратаваць заходнія пастаўкі Расію, як былі ў свой час ножкі Буша, ад развалу, што будзе лепей? Скарыстацца дапамогай Еўрапейскага Союза, Злучаных Штатаў Амерыкі ці купляць у Лукашэнкі? Мы атрымаем падзенне ці не падзенне? Паралельна, што ў адным, што ў другім выпадку мы маем канфлікты па лагістыкі з суседзямі. Таму што у першым выпадку, калі Расія выходзіць умоўна, калі не пераможцам, то пры сваіх, то ўзнікае пытанне, окей, а як стрымліваць Расію далей? Беларусь ідзе проста такім каўбцом, які таксама трэба стрымліваць. Калі Расія церпіць паражэнне, яна займаецца сваімі справамі. Ёй будзе не да выцягвання Лукашэнкі з ямы. І тады атрымаецца, што рахунак за все непрыемнасці суседзі разам, што называецца, прад'яўляюць Мінску. Это таксама праблема. Варыянт замарозкі, так, можна паспрабаваць папетляць, але таксама пытанне, як будзе развівацца расійская эканоміка. Вось вам, калі ласка, гэта перспектыва 4-5 год. Калі не знайсці супрацьвагу якраз такі залежнасці ад эканомікі ад Расійскай Федэрацыі. Мы, канешне, таксама верым у сцэнар, што пераламіцца можа сітуацыя ва ўкраіне. І тут ужо вы так разважаеце Лукашенка і гэтак далей у выпадку, скажам так, умоўнай паразы Расіі, ці што это мірнае пагадненне на невыгадных для Расіі умовах адбудзецца, ці па-простаму кажучы, што Расія прайграе, вот так вот, абывацель, калі такое будзе ў яго ўяўленне, то тут Лукашенка, што ён пры ўладзе застанецца, мы маем спадзеў, што ён
у лепшым выпадку дзе-небудзь там у Абу-Дабі апынецца, ці там на тым свеце, ці ў вязніцы. Спадзяемся, што не ўтрымаецца. Давайте так, с пункту гледжання того, что не атрымаецца, я незалежна, без привязки от войны, я застаюсь упэўненым у тым, што сказаў перад днём галасавання ў 2020 годзе, што гэта апошні яго поўны электаральны тэрмін. Это значит от выборов до выборов. Я гэта сказаў 8 жніўня, вот вы згадали мой YouTube канал, там гэта відэо ёсць. На наступны тэрмін он можа паспрабаваць абрацца, ну вот намалюю 99%. Дасядзець ему будзе амаль немагчыма, ну край цяжка. Але гэта прычына не толькі за вайны, вайна просто паскарае некаторы працэс. Гэта прычына вот то, што мы з вами узгадывалі, гэта дэградацыя сістэмы кіравання, палітычнай сістэмы. Без яе трансфармацыі ты не можаш гарантаваць нават устойлівасць уласнай піраміды ўлады. І на гэтым фоне, калі колькасць выклікаў, колькасць вот таких чорных лебедзёў, як піша Талеб, будзе ўзрастаць, то ну, лепшым выпадку гэта самастойны сход, горшым можа быць што заўгодна. Прычым не ад апазіцыі, ад сваіх, ад тых, хто сёння нават гаворыць, што мы ствараем там гвардію Лукашэнкі там сярод унутрых войскаў, нават ад гэтых. Таму што фармат палацавага перавароту перадбачае просто наяўнасць падушкі, наяўнасць целаахоўнікаў. Таму нават такі варыянт. І гэта гісторыя ведае такія прыклады, дастаткова багата. Таму для яго зараз вельмі цяжкі перыяд. З пункту гледжання заканчэння вайны, ну, нават калі гэта будзе тактычна невыгадна Расіі, таму што вельмі важна, што, на жаль, зноў-такі гэта ўжо недапрацоўкі украінскага боку, што няма дыскурсу, што будзе, калі Расія разваліцца. Адпаведна, такой опцыі баяцца все і на ўсходзе, на захадзе. Таму поўнага правала Расіі не будуць дапускаць. На жаль, чаму кажу, што пра дапамогу з Еўрапейскага Саюза, са Злучаных Штатаў Амерыкі, пра ножкі Буша. І гэта, на жаль, гэта ўжо недапрацоўка украінскай камунікацыі, што няма такого дыскурсу. Але яшчэ раз, нават у фармаце тактычнага паражэння Расіі, давайте, мы ўжо з вами узгадвалі манёвр Маннергейма. Мастацкі піруэт у паветры. Лукашенко, в прынцыпе, за кошт гэтага можа на пэўны час гарантаваць себе месца. Таму ключавое, вот што хочу яшчэ раз падкрэсліць, будучыня Беларусі гэта не толькі знешнія фактары. Знешнія фактары, яны ствараюць межы магчымага. Што можа быць вот ад і да. А ўнутры гэта тое, наколькі напрацавалі самі беларусы. Таму спадзявацца, што вот у выніку нейкіх знешніх працэсаў, там, ці паражэння Расіі, ці яшчэ штосьці, то Беларусі все зменіцца адразу і хутка, ну, не зменіцца. Хаця б з пункту гледжання вот того ж самого даклады по беларускай ідэнтычнасці. Нават з пункту гледжання сегментацыі беларускага грамадства. Нават будзем праводзіць супердэмакратычныя выбары. Але што рабіць з 33-35% так званых савецкіх беларусаў, які ёсць электаратам Лукашэнкі? Яны будуць галасаваць за другога Лукашэнку. Што робіць з 7% прарасійскіх беларусаў? Яны будуць галасаваць за прарасійскую партыю. Спадар Ігар, вы пра гэта гаворыце, як быццам хочаце і вось нас пераканаць у этой праблеме. Мы эту праблему таксама бачым, я з вами згодным. Мякка кажучы, это калі мякка вельмі гаварыць, цэнзурна. Для гледача, што тычыцца там дэмсілаў, розных суб'ектаў і фактараў. Тут відавочныя недапрацоўкі. Я ў вас у экспрэс-фармаце хочу спытацца, а вы ведаеце, што рабіць? Я, прынамсі, ведаць усё немагчыма. Я могу сказаць тое, што я кажу сваім гледачам і сваёй аўдыторыі. Таму што у мяне ёсць розныя, у мяне ёсць і шчырыя прыхільнікі Лукашэнка в аўдыторыі, шчырыя яго напраціўнікі. Я вводжу вельмі просты абмежаванне. Трэба, першае, размаўляць, спрачацца, і трэба пазбегаць абразу адзін аднаго. Нават для прыхільніка Лукашэнкі пытанне, вот то, што называюць суверэнітэта, яно з'яўляецца важным. Окей, мы называем гэта незалежнасцю, вы называеце гэта суверэнітэтам. У нас ёсць агульная кропка, на чым мы сыходзімся. Кропка – гэта Беларусь. І ўжо ад гэтай кропкі адштурхоўваць, пачынаць пра штосьці гаварыць. Таму што спроба закапсулявацца, гэта значыць адсекчы усе небяспечныя альбо непрыемныя кантакты, гэта пазіцыя слабага. І на сёння пазіцыю слабага дэманструе як адзін, так і другі бок палітычнага супрацьстаяння.
Пазіцыя слабага ніколі не перамагае ў палітычнай барацьбе. Яе могуць дастаць, умоўна кажучы, знешнія нейкія сілы, у дадзеным выпадку, напрыклад, Расійская Федэрацыя, і выкарыстаць як пракладку, як інструмент, як дыванок пад нагамі. Але гэта пазіцыя слабага не суб'екта. Спадар Ігар, шчыры дзякую вам за гэтую гутарку. Шаноўная публіка, напішыце, калі ласка, меркаванні, што вы думаеце пра сказанае. Да сустрэчы. Рацыя.